Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пані, смилуйся над нами, Пані, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пані, смилуйся над нами, Пані, смилуйся над нами. Хвала на вишиня Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, Воронко Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які святиш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим ухвали, Бога Отця. Аминь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты щедро даешь усім, кто Тебе просить, больше мене заслуговують и жадають. Будь до нас милосердный и пробач нам грехи, які непокоять наше сумление, а так само дай нам то, об чем просить Тебе мы не отваживаемся. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Сідайте. Читання книги пророки із пророка Ісаї. Заспяваю приятелю моему песню сябра моего,
пра вінаграднік ягоны. Мой сябра меў вінаграднік на ўрадлівай гары. Ён ускапаў яго і ачысціў яго ад камення, і пасадзіў ім адборную вінаградную лазу, і пабудаваў вежу пасярод яго, і давіла вычасаў у ім. Чакаў, што дасць ён гронкі вінаграду, але ён прынёс дзікія плады. Дык цяпер жыхары Єрусаліма і мужы юдэйскія, рассудзіце мяне і вінаграднік мой. Што яшчэ я павінен быў зрабіць для вінаградніку майго і не зрабіў для яго? Чаму, калі я чакаў гронак вінаграду, ён прынёс дзікія ягады? Цяпер я пакажу вам, што я зраблю з вінаграднікам маім. Я прыбяру яго агароджу, і будзе спустошаны ён. Знішчу сцяну яго, і ён будзе затаптаны. І прывяду яго ў запусценне, не будуць падразаць і ўскопваць яго. І зарасце ён цернем і пустазеллем, і забараню хмарам ліць на яго дождж. Вінаграднік пана магуццяў – гэта дом Ізраэля, а мужы юдэйскія – яго ўмілаваныя саджанцы. Ён чакаў правасуддзя, і вось беззаконне, чакаў справядлівасці, і вось крык. Гэта Слова Божае. Виноградник Пана, это дом Израиля. Виноградник Пана, это дом Израиля. Ты перенес Египта виноградную лозу, прогнал язычников, а посадить я их. Я на паростки свои распростерла жно до мора, и галинки свои аж до раки. Виноградник Пана, это дом Израиля. Навошта ты проламаў яе агароджу, і ўсе прываюць яе, хто праходзіць. Лясны дзік яе нішчыць, і звер палявы аб'ядае яе. Виноградник Пана, это дом Израиля. Верніся, Божа магуццяў, паглядзі з небёсаў і пабач, і наведай гэты вінаграднік. Захавай тое, што пасадзіла твая правіца, парастак, які ты ўмацаваў для сябе. Виноградник Пана, это дом Израиля. Чытанне паслання святога апостола Паўла да філіпянаў. Браты, ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя просьбы Богу. І спакой Божий, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашыя і думкі вашыя ў Хрысце Езусе. Нарэшце, браты, што ёсць праўдзівае, што годнае, што справядлівае, што безаганнае, што ласкавае, што хвалебнае. Калі гэта нейкая цнота або нешта годнае пахвалы, пра гэта думайце, чаму навучыліся і што прынялі, і пачулі, і ўбачылі ўва мне, тое чыніце, і Бог спакою будзе з вамі. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. Читание Святого Євангелія паводле Матвія. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус сказав першосвятарам і старейшинам народа: «Послухайте іншую приповість. Був один господар дому, який посадив виноградник, обнес його огороджею, вичесав їм давила, побудував вежу і, віддавши його виноградарам, отішов. Калі ж наблизіўся час збіраць ураджай, ён паслаў слугаў сваіх да вінаградараў, каб забраць плады свае. А вінаградары, схапіўшы слугаў ягоных, аднаго пабілі, другога забілі, а іншага закідалі камянямі. Ён зноў паслаў яшчэ больш слугаў, і з імі ўчынілі тое самае. Нарэшце ён паслаў да іх свайго сына, кажучы: «Пасаромеюцца сына майго». Але вінаградары, убачыўшы сына ягонага, сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца. Хадземце, заб'ем яго і завалодаем спадчынай ягонай». І, схапіўшы яго, выкінулі з вінаградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар вінаградніку, што зробіць ён з гэтымі вінаградарамі? Кажуць яму: «Злодзеяў гэтых пакарае ліхою смерцю, а вінаграднік аддасць іншым вінаградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведны час». Езус кажа ім: «Няўжо ж вы ніколі не чыталі ў Пісаннях? Той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла. Праз Пана гэта сталася, і дзіўна ў вачах нашых. Таму кажу вам, што адымецца ў вас валадарства Божае, і дадзена будзе народу, які прынясе плады яго». Гэта слова Пана. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. На гэтым тыдні, на прошлым тыдні была першая пятніца, першая субота, і першы чацвер, першая пятніца, першая субота месяца. І на гэты тыдзень ёсць разважанне, як мы ведаем, разважанне на кожны першы тыдзень, на кожную першую пятніцу разважанні пра 10 Божых прыказанняў, дэкалог, мы называем так слово 10 Божых прыказанняў, 10 слоў, дэкалог. Мы памятаем, што гэты дэкалог распачынаецца такімі словамі: «Я Пан, Бог твой». «Я Пан, Бог твой». Які мой Бог? Бог наш открываецца мне праз 10 Божых прыказанняў. І Пан Бог гаворыць: «Ось, выконвай гэтыя словы, і жыццё тваё будзе дастойнае на гэтай зямлі, і мы будзем заўсёды разам, бо я Пан, Бог твой». Сёння Пан Бог нам расказвае пра трэцюю запаведь, узгадвае нам трэцюю запаведь Божую. Трэця запаведь – нядзеля, святы дзень. Пан Бог, ствараючы чалавека на зямлі, ведаў, што ён так зацікавіцца багаццем часовага свету, што не будзе мець часу на спатканне з Творцам. Багацце зямлі велізарнае, і мажлівасці творчай працы чалавека такія ж вялікія. Ён можа так захапіцца, так заняцца зямнымі клопатамі, што яму не хопіць часу, каб узняць галаву і заўважыць іншы свет, іншыя каштоўнасці, якіх Бог падрыхтаваў для яго. Таму з самага пачатку Бог ясна паставіў умову: 6 дзён тваіх займайся зямлёй, а 7-й дзень мой, і гэты дзень я прызначаю для сустрэчы з табою. Вопыт паказвае, як дакладна Бог адчуў небяспеку, што пагражае чалавеку. Бо толькі пры гэтай адной адзінай запаведзі ён ужыў слова «памятай». «Памятай, каб дзень святы святкаваў». Нагадвае Бог чалавеку, гэта вельмі важны напамінак. Нам часам здаецца, што на апошнім судзе можна будзе апраўдацца перад Богом, маўляў: «Я не меў часу на рэлігійнае жыццё. Я не меў часу спаткацца з табою». Не выбіраймся з такім апраўданнем, бо тады Бог нас запытае: «Як гэта не меў часу? Адзін дзень у тыдні быў мой. А калі табе не хапала часу, значыць, ты ўкраў у мяне гэты дзень». Наша апраўданне зменіцца абвінавачваннем. Адзін дзень у тыдні з'яўляецца Божым днём. 6 дзён нашых, а адзін належыць Богу. Бог у гэты дзень не толькі хоча з намі сустрэцца, але ён хоча, каб мы адпачылі.
Паколькі праца звязана з багаццем гэтай зямлі, то Бог кажа: вымый рукі, чыста апраніся. Гэта павінен быць святочны адпачынак. Маё спатканне з табою не перашкодзіць твайму адпачынку. Бог клапоціцца пра чалавека, бо без адпачынку цяжка думаць пра шчасце ў жыцці. Чалавек хоча адпачыць. Адпачынак прыемна, праца цяжкавата. Гэта запаведь, якую адносна лёгка захоўваць. Менавіта таму Бог учыніў яе паказальнікам рэлігійнага жыцця. Чытаючы стары запавет, мы часта сустракаем надзвычай моцныя словы прарокаў, якія абараняюць шабат, дзень паньскі. Калі гэты дзень чалавек забярэ ў Бога і выкарыстае для сябе, тады накліча на сябе пракляцце, якое будзе ўплываць на ўсё яго жыццё. У старым запавеце жыдоў, якія не захоўвалі шабату, каралі смерцю. Бог сказаў: памятай, каб дзень святы святкаваў. Такім чынам ён заклікаў клапаціцца пра святасць Божага дня. Гэты дзень не можа быць свецкім. Мы не заўсёды памятаем, што той самы злы ўчынак, здзейснены ў нядзелю, з'яўляецца цяжэйшым грахом, чым той, які меў месца на працягу тыдня. Бо ён не толькі грэх, але і знявага святочнага дня. То есть мы павінны памятаць, што святы дзень – гэта святое. Гэта святое, як нейкае свята вялікае. Адно, і кажуць, калі мы нешта зрабілі у звычайны дзень, адно, калі мы зрабілі нешта ў дзень Божага нараджэння, это свята вяліка. Тое самае, калі мы ў святы дзень гэта робім нейкі дрэнны паступак, напрыклад. Напрыклад, я вам так узгадаю, замест таго, каб святкаваць святы дзень, чалавек пайшоў, награшыў, упіўся, напрыклад, ці яшчэ што-небудзь. Ён адпачываў, знаеце. Ад рана да ночы, да вечара адпачываў, а заўтра на працу не пайшоў, бо галава балела там, ці яшчэ што-небудзь. Гэта ён адпачываў. Мала што есть слово такое неумеркаванне у ядзе і піці. То есть это грэх цяжкі. Мала што грэх, так яшчэ у святы дзень. Мы часамі гэтага нават не заўважаем, чамусьці у нас гэта так трошачкі праходзіць. Есть слово умеркаванне. Ніхто не забараняе нічога чалавеку, але слово умеркаванне, каб не было занадта, не было замнога. Поэтому гэта вельмі так. Гэта такая веліч Божага дня, пра якую мы не заўсёды памятаем. Калі Бог кажа: памятай, каб дзень святы святкаваў, то ён думае не толькі пра ўстрыманне ад працы. Бог дбае пра тое, каб чалавек свята, перажываючы гэты адзін дзень у тыдні, асвяціў самого сябе. Тут мы маем дачыненне са зваротнаю сувязю. Калі чалавек дбае пра тое, каб дзень паньскі быў святы, то тады пан асвячае чалавека. Ваша прысутнасць у нядзелю у святыні сведчыць пра ваш клопат, каб гэты дзень паньскі быў менавіта святым днём. Мы прыходзім да Бога, крыніцы святасці. У нашых развагах пра трэцюю запаведь дэкалогу я хацеў бы спыніцца над абавязкам удзелу ў святой імшы ў дзень паньскі. Гэта значыць над тым элементам, які найбольш поўна асвячае нядзелю. Усё часцей мы сустракаем людзей ахрышчаных, нават тых, што былі ў першай камуніі святой, якія дабравольна адмаўляюцца ўдзельнічаць у святой імшы ў нядзелю. Гэта праяўляецца не толькі занядбаннем імі абавязкаў, але выразны знак аслаблення веры. Абавязак удзелу ў святой імшы – гэта абавязак сумлення католіка. Дабравольнае занядбанне удзелу ў святой імшы ў нядзелю – смяротны грэх. Ён выклікае зрыў кантакту з Богам. Частка тых людзей, што не ходзяць у нядзелю ў касцёл, нават не спрабуе апраўдацца, лічачы, што гэта іх справа. Яны найчасцей сцвярджаюць, што наведванне касцёла нічога ім не дае. Другая частка яшчэ спрабуе апраўдацца перад сабою, перад роднымі, перад святаром.
Але іх апраўданні вельмі мізэрныя ў параўнанні з веліччу справы, якой гэта датычыць. Гэтыя людзі ўжо ўступілі на шлях страты веры. Аўтар вось гэтага кажа, што размаўляў з адной жанчынай, якая спыніла мяне і запытала, ці абавязана яна, будучы на бальнічным, ісці ў нядзелю на святую імшу. Я спытаў яе, а адкуль вы цяпер вяртаецеся? Яна адказала, што была ў сяброўкі на імянінах. Калі можна пайсці да сяброўкі на імяніны, то чаму нельга прыйсці да стала, які ў святы дзень падрыхтаваў Бог? Такіх апраўданняў у штодзённым жыцці сустракаецца шмат. Адзін не мае адпаведнага абутку, другі ўбранне, у трэцяга насмарк. Варта глянуць, за якіх прычынаў людзі найчасцей ігнаруюць святую імшу. Выгодны адпачынак у ложку, тэлевізар, экскурсія, спартыўнае мерапрыемства, нечаканыя госці. Для іх усё тое важнейшае, чым удзел у святой імшы. Але гэта знак, што вера іх слабне. Пажаныя, мы памятаем вялікае апраўданне каранавіруса. Калі на працягу, знаеце, настолькі чалавецтва перапалохалася гэтага ўсяго, што нават, я здзіўляюся, мы сёння, калі аглядаемся на гэты час, напэўна, самі таксама былі перапуджаныя, але чалавек, нават да сённяшняга дня некаторыя баюцца ісці ў касцёл, бо там вірусы. Магазин ідуць, як я ўжо гаварыў не адна раз, ідуць у магазин спакойна, ідуць на працу спакойна, але вось у касцёл, бо там вірусы. І вось гэта такая нейкая дзіўная паніка. Я так думаў, адкуль яно, чаму? Але, знаеце, сродкі масавай інфармацыі зрабілі свой удзел. Вельмі часта па тэлебачанні паказвалі, асобна з-за граніцы, такія жахлівыя справы, калі перад касцёламі стаяла паліцыя, міліцыя толькі ў нас, і не пускалі людзей у касцёл. Калі людзі сабіраліся на пляцу пры касцёльным памаліцца, нават маючы пэўную дыстанцыю, іх агранічвалі, што толькі можа быць 10 чалавек. А чаму 10 можа? А чаму 15 не можа? Калі на той дыстанцыі ўжо стаяць. Дзіўнае, вось, агранічвалі да таго, і чалавек да гэтага прывык. І сёння пытаюся, чаму не ходзіце? Вот я баюся каранавіруса, гэтак страшна, у нас былі такія непрыемныя, нават у сям'і здарэнні і так далее і таму падобнае. Дарагія браты і сёстры, і сёння чалавецтва на гэты вірус, на каранавірус, праўда ці неправда там, сапраўды так, скідаюць усе хваробы. А вось цяпер такія хваробы, бо гэта паследствие каранавіруса. Можа, лячыць не хочуць ці не могуць, але ўсё, каранавірус усё сцерпіць, он жа маўчыць. Ён жа не гаворыць, ён не записывае на нейкія коды і потом не паказвае, што вы абманваеце грамадства, што вы абманваеце людзей. Дарагія браты і сёстры, гэта вельмі такая сітуацыя дзіўная, якая адбылася з чалавецтвам. Калі мы паглядзім, як гэта ўсё распачыналася, як нагнеталася таксама праз сродкі камунікацыі, гэта ўся атмасфера. Я вось чамусьці з жахам такім успамінаю тыя першыя дні, калі ў Кітай паказвалі, як падроблівалі розныя праграмы, як там людзі падалі на вуліцы, там зносілі іх, як з гэтымі, як ненармальныя ездзілі з гэтымі, я не ведаю, з пажарнымі машынамі палівалі асфальт, будто там аканавірусаў зараз забіваюць ці забівалі. Я не думаю, што гэты вірус такі дурны будзе ляжаць на асфальце, забівайце мяне там. Я не магу зразумець трошачкі, я не спецыяліст у гэтым накірунку вірусалогіі, але тут было нешта дзіўна, потом рэзка прапала там, рэзка гэта, незразумелая сітуацыя, вельмі моцна, але пытанне такое, што чалавек пачаў адносіцца вось з такою недбайнасцю да абавязка. Каталікі яны адносіліся з недбайнасцю, але пачалі больш і больш з недбайнасцю абавязка ўдзелу ў святой імшы. І гэта вельмі трагічна. Далей, я кажу пра гэта, каб адкрыць вам вочы на сур'ёзную небяспеку, у якой мы знаходзімся. Штодзённыя сустрэчы з людзьмі, якія трацяць веру, пагражаюць нашай веры.
Колькі ж болю перажывае бацька ці маці, назіраючы, як іх падрастаючае дзіця, выхаванае ў рэлігійным духу, ігнаруе нядзельную святую імшу. Усё часцей мы бачым падобныя драмы ў сем'ях, у якіх адзін з сужонкаў не ходзіць да касцёла, а другі ходзіць. Часта неверуючы перацягвае на свой бок веруючага. Пасля 2-3 гадоў мы ўжо маем дачыненне з сям'ёю, якая не практыкуе веры. Бязвер'е заразлівае. Бязвер'е заразлівае. Трэба ўбачыць увесь гэты працэс секулярызацыі, якім удзельнічае наша грамадства, і трэба заняць у адносінах да яго рашучую пазіцыю. Дарагія, бязвер'е моцна заразлівае, я бы сказаў. І я дзіўлюся часамі, калі католік, практыкуючы католік, які хадзіў да касцёла заўсёды, жэніцца ці выходзіць замуж на так называемым, в кавычках я называю, праваслаўным, які ніколі нічога не практыкаваў, і які яшчэ там пачынае гаварыць, што ён там праваслаўны, які нават у споведзі не быў, які нават ні разу да прычасця не хадзіў. І католік гэтаму ўсяму паддаквае і махае, абы не хадзіць да касцёла, абы не практыкаваць, бо яму, можа, надоела, не надоела, але неяк. Потом успомніць калісьці. Калісьці да яго прыйдзе, будзе махаць пальцамі, вось. Ён і дзяцей не пахрысціў там, дзе трэба, ён іх і не выхоўваў ніяк, нават калі пахрысціў той цэркві. Ну, дык выхоўвай так, як твоя вера па-каталіцку. Это тое, што пахрысціў, это не значыць, што стало праваслаўным. Дарагія браты і сёстры, мы павінны гэта добра зразумець. Это яшчэ не значыць, у якой ты веры выхаваеш дзіця. Заўсёды пры хрышчэнні хрысціцца дзіця ў веры бацькоў, а не ў веры там святара праваслаўнага ці каталіцкага. У веры бацькоў хрысціцца дзіця. І хрысціцца ў імя Айца і Сына і Духа Святога, а не ў імя патрыярха ці папы рымскага, паважаныя. Поэтому мы павінны ўсвядомліваць гэтую праблему, гэты клопат, бо затым траціцца і вера, траціцца і культура, траціцца звычай, траціцца ўсё. І адкуль, скажуць, гэта сям'я, якая нічога не ведае потом, не ведае вогуле, ці праходзячы каля крыжа, што гэта такое. Перадусім, не трэба здзіўляцца, людзі адыходзілі ад веры і адыходзяць, і будуць адыходзіць. Улічваючы чалавечую слабасць, з'ява гэта ў рэлігійным жыцці даволі частая. Веру можна страціць. Калі чалавек траціць веру, то тады няма чаго прыходзіць у касцёл. Для такого чалавека слова святы не мае ніякага значэння. Святы дзень для яго пусты выраз. Калі хтосьці шукае веры і хацеў бы паверыць, то прыходзіць у касцёл, каб сустрэцца з супольнасцю веруючых людзей, каб сярод іх знайсці скарб, якога шукае. Я таксама неаднаразова вучыў і гаварыў, што калі мы хочам убачыць Езуса, ідзем да супольнасцю, дзе 2 альбо 3 сабраліся ў імя маё, там я сярод іх, кажа Ісус Христос. Там я сярод іх. Калі мы хоць троху хочам знайсці Езуса, мы не можам яго, а я не магу да касцёла хадзіць, я там не вытрымліваю, там людзей много, там шмат. Значыць, у гэты чалавек апантаны, а апанаваны называецца. Калі не можа, значыць, трэба над ім добра маліцца, калі не можа. Розныя хваробы прыдумоваюць, што гэта там мае такую хваробу, калі много людзей, калі много гэты, калі много гэты. Розныя хваробы выдумоваюць людзі, прыдумоваюць. Але калі добра памаліцца, то гэта хвароба закончваецца. Можа быць апанаваны чалавек, апантаны чым-небудзь, калі ён баіцца на малітве сабрацца дзе 2 альбо 3. Бо там Езус ёсць. А хто Езуса баіцца найболей за ўсё? Хто баіцца Езуса? Тут задумацца трэба пра гэта, паважаныя. Тут гэта вельмі важна. Трэба усвядоміць, што няверуючы чалавек з'яўляецца пагрозаю для нашай веры. І ў такой сітуацыі трэба зрабіць усё, каб наша вера не толькі не была праз яго знішчана, бо часта з няверуючым чалавекам даводзіцца жыць пад адным дахам, але каб яна атрымала перамогу. Веруючы чалавек мацнейшы за таго, хто не мае веры. Калі гэта вера жывая, то магчыма перамога. Калі вера жывая, то магчыма перамога. Дарагія, это толькі не ў веры, але часамі жыццё нашае. Вельмі часта жанчыны думаюць, што вось добры хлопец, добры мужчына,
вось, вясёлы, цікавы, але там троху выпівае і замнога выпівае. Ну нічога, жэніцца, справіцца. Из 20, може, один справіўся, а 19 дзе? Он там такі вот, есть там такая моцная памылка, але можа паправіцца, я яго паправлю, я ж яго настою, яго паправлю. А потом ксёндз стараліся, і шлюб пабралі, і гэты, ўсё, і не толькі не справіўся, яшчэ горшы стаў. Яшчэ горшы стаў чалавек. Ці наадварот, дарагія браты і сёстры. А таксама я ж думала, што пойдзе, ці думаў, што пойдзе да касцёла, я ж думаў, я стараўся, але мала што не пашоў да касцёла, звёў, пашоў на маноўцы, пашоў туды, на тыя дарогі невядома якія, і няма чалавека. Ты ж, чалавеча, ты альбо замуж так, ці жаніцца так захацелася ў тую хвіліну, што абы выскачыць было быстрэй, хутчэй, а потом рукі заламываць. Гэта, неяк трошачкі кіравацца трэба часамі хоць чуть-чуть вераю сваею, што і памаліцца добра, і прапанаваць чалавеку, вось, пажэнімся, потом будзем думаць, што вось мы павянчаемся. Трэба ўсё адразу рабіць. Усё адразу рабіць. Бо потом будзе потом, і можа ніколі не стацца. Варта пры гэтым памятаць, што любая пагроза павінна набліжаць хрысціянаў да Бога, а не аддаляць ад Яго. Гэты зварот да Бога з'яўляецца доказам сапраўднасці веры. Вернік у момант небяспекі звяртаецца да Бога. І праз гэта яго вера ўзрастае, умацоўваецца. У гэтым кантэксце вы, можа, лепш зразумееце, што тут гаворка не ідзе толькі пра абавязак удзелу ў святой мшы у дзень паньскі. Гаворка тут ідзе пра галоўны скарб, нашую веру. Ваша прысутнасць у святыні – публічнае вызнанне веры. Не толькі вызнанне, гэта знак клопату пра тое, каб ваша вера ўзрастала. Гэта менавіта тая вялікая каштоўнасць святога дня, дня паньскага. Наш гадзінны побыт у касцёле – знак клопату пра тое, каб асвяціць сябе, каб асвяціць увесь тыдзень, які мы маем перад сабою. Таму касцёл, устаноўліваючы сваю запаведь у нядзелю і святы ў святой імшы удзельнічаць, меў на ўвазе захаванне нашай веры. У той рэчаіснасці, у якой выпадае нам жыць, трэба усведамляць, што ўсё залежыць ад нашай індывідуальнай пазіцыі, ад клопату пра паглыбленне веры, ад паўторнага адкрыцця багацця, якое дае нам удзел у святой імшы. Нават тады, калі б людзі вакол нас далёка адышлі ад Бога, мы, ведаючы, які гэта скарб, ніколі ад яго не адыдзем. І два таких, сказаў бы, яшчэ два прыклада хацеў бы даць. Калі едзем куда і выязджаем у нядзелю, задумаемся, ці там ёсць дзесьці касцёл, ці будзе магчымасць пабываць на святой імшы. Напэўна, бывае такая сітуацыя, што трэба ехаць так далёка, што касцёла няма, і гэта вельмі патрэбна. Але калі гэта адпачынак, калі гэта іншая справа, падумаем, калі ёсць магчымасць выбраць, куды паехаць. Ёсць магчымасць выбраць, куды паехаць. Ці чалавек, нават калі там чуть-чуть горш будзе, але там будзе касцёл, то лепей там паехаць. Дарагія браты і сёстры, гэта ўсё ж такі здаровы будзе выбар для кожнага чалавека, для кожнага хрысціяніна. І другі такі прыклад. Вы памятаеце, што я прачытаў, памятаеце Садому і Гамору са Святого Пісання, дзе толькі адна сям'я асталася верная Богу, а ўсе астальныя саграшылі і жылі ў цяжкіх грахах. Але гэтая сям'я засталась. Маглі б сказаць, давайте будзем паводзіць так, як і яны. А што ж такое будзе? Усе так робяць. Усе так робяць. Сёння свет такі. Усе так робяць, дарагія браты і сёстры. А пан Бог сказаў цікавыя словы пры знішчэнні Садома і Гаморы. Калі толькі 10 чалавек знайду вернымі. Хоць 10 чалавек знайду вернымі, не знішчу гэтага горада. 10 чалавек знайду вернымі. Паважаныя, поэтому, ці ёсць, як кажуць, ці стоіць ігра свеч,
весці сябе так, як усе, ісці супраць Божых запаведзяў. Бо сёння свет перакручваецца з ног на голову. Божыя запаведзі парушаць стала чуть ли не модна. Поэтому так мы павінны задумацца і ва ўсіх сферах жыцця, паважаны, ва ўсіх сферах жыцця. У наших развагах над трэцюю запаведдю я хацеў бы таксама спыніцца на самім адпачынку. Чалавек не здолее жыць на зямлі не адпачываючы. Адпачынак з'яўляецца часткаю нашага жыцця. Суткі дзеляцца на гадзіны працы днём і на час адпачынка ўначы. Толькі натуральны рытм чалавека. Такі натуральны рытм чалавека. Аднак Бог палічыў, што адпачынку ўначы замала, і 7-й дзень, які пакінуў для сябе, прызначыў для нашага адпачынку. Трэба заўважыць адну важную ісціну. Мы жывем у той момант гісторыі чалавецтва, калі упершыню чалавек пагардліва паставіўся да адпачынку. Ніколі ў гісторыі не было такога грэбавання адпачынкам. Гэтаму паспрыяла шмат прычынаў. Звярну ўвагу толькі на дзве. Сканструяванне машын. Паколькі чалавек працаваў з цягаваю жывёлаю, ён разам з ёю адпачываў. Бо для таго, каб жывёла магла быць эканамічна працаздольнаю сілай, яна павінна адпачываць. Часта чалавек, які карыстаўся гэтаю жывёлаю, хацеў бы працаваць, але клапоцячыся пра каня, ён павінен быў разам з ім адпачыць. Машыне адпачынак не патрэбны. Наадварот, калі машына не працуе, яна становіцца неэканамічнаю. Машына толькі тады на 100% прадуктыўная, калі яна бесперапынна працуе. Яна можа працаваць 24 гадзіны ў суткі. У той момант, калі чалавек стаў пры машыне, яна пачала паглынаць ягоны адпачынак, а разам з адпачынкам паглынаць чалавека. Вынаходніцтва электрычнасці дало магчымасць працаваць ноччу. Раней не было электрычнага святла. Зайшло сонца, настаў час адпачынку. Цяпер можна працаваць усю ноч. З пункту погляду псіхічнага здароўя вядома, што праца ўначы патрабуе нашмат больш высілкаў, чым на працягу дня, і значна хутчэй нішчыць чалавека. Ну і трэці элемент, які дадаўся сёння, гэта таксама інтэрнэт, тэлефон, кампутар, якія забіраюць чалавека адпачынак. Часамі чалавек настолькі захоплены гэтымі гульнямі ці інтэрнэтам, інтэрнэт-актыўнасцю, што можа сядзець начамі нават. У гэтым ён не адпачывае практычна. Пакуль малады, ён яшчэ мае сілы, але гэта ўсё вычэрпваецца з часам, дарагія браты і сёстры. Гэта ўсё забірае ў чалавека не толькі час, але забірае і псіхічнае здароўе, і фізічнае здароўе. Ужо гэтыя элементы цывілізацыі нашага стагоддзя і машыны сканструяваныя, і электрычнасць, і інтэрнэт стварылі пагрозу для адпачынку. Але выразным паказчыкам грэбавання адпачынкам з'яўляецца тэндэнцыя да працы ў дзень паньскі. Можна спрачацца, што Бог урэшце не загадаў адпачываць ноччу. Але Бог сказаў: памятай, каб дзень 7 святкаваў. Калі чалавек пагарджае гэтым наказам, то сведчыць пра тое, што не заўважае каштоўнасці адпачынку. З чыста эканамічнага пункту погляду трэба заўважыць адну цікавую з'яву. У высокаразвітых краінах назіраюцца дзве розныя пазіцыі. У адных ігнаруецца дзень паньскі, нядзеля прызначаецца для працы, у іншых шануецца Божая запаведь. І здавалася, што дабрабыт краінаў, у якіх людзі працуюць 7 дзён у тыдзень, павінен быць значна вышэйшым, чым у тых, у якія захоўваюць дзень паньскі і ў нядзелю не працуюць. Тым часам усё зусім наадварот. У тых краінах, дзе праігнараваны адпачынак, назіраецца поўны эканамічны крызіс. А ў краінах, дзе не толькі шануецца дзень паньскі, але дададзены другі вольны дзень, субота, нават думаюць, ці не дадаць яшчэ трэці, там эканамічны ўзровень незвычайна высокі. Чаму? Адказ просты. Справа тут датычыць не столькі адпачынку, колькі клопату пра чалавека. Павага да адпачынку – гэта заўсёды павага да чалавека. Калі Бог кажа: адпачні 7-й дзень, то робіць гэта, клапочачыся пра нашае дабро, пра нашае шчасце. Гэта знак яго любові.
Па чым мы пазнаем, што хтосьці нас любіць? Ці не па тым, як клапоціцца пра нашае здароўе, пра нас адпачынак? Бог клапоціцца пра наш адпачынак. Гэта знак яго любові. Калі мы не адкрыем для сябе, што клопат пра адпачынак з'яўляецца клопатам пра чалавека, то можам вельмі многа прайграць. Асабіста я лічу, што гэта адна з самых сур'ёзных памылак нашага пакалення, плён, якой мы будзем пажынаць у бліжэйшыя дзесяцігоддзі. Расце колькасць хворых людзей, якія церпяць ад ператомленасці, перапрацаванасці, загнанасці, якія не ўмеюць адпачываць. І гэтыя людзі спакваля ператвараюць наш свет у агромністы шпіталь, у якім самым вялікім аддзяленнем будзе псіхіятрычна-неўралагічнае. Слабасць сённяшняга чалавека – гэта ў вялікай ступені вынік недаацэнкі адпачынку. Будзем прасіць Пана Бога, каб мы адкрылі яго вялікую любоў, закладзеную ў 3-й запаведзі. Гэта не абавязак, не цяжар, гэта прывілея, гэта праяўленне клопата Бога пра нас. За гэтую запаведь мы павінны ў кожную нядзелю адразу пасля абуджэння пакланіцца Айцу Нябеснаму, падзякаваць Яму, што дае нам дзень, у які мы можам адпачыць. І няхай Пан Бог нас благаслаўляе. Амен. Бо як буду каментаваць больш, то будзе очень долга. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі. Хто будзе на... Праз Езуса Христа, які праз сваю крыжовую ахвяру выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу ў небе патрэбы касцёла ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён узрастаў у сведчанні еднасці і любові, да якіх яго паклікаў Езус Христус. Тебе просім. Молімся за святога Айца, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры ўсім людзям. Тебе просім. Молімся за дзяржаўных кіраўнікоў, каб яны ўмела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту ўсяго грамадства. Тебе просім. Молімся за сужанствы нашай парафіі, каб ахвяраваная ім сакраментальная ласка узмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Тебе просім. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць зачатае ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамагла ім супрацьстаяць граху. Тебе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб нашу дзелу святой імшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Тебе просім.
Об супокою всем во всем свете, худшейшее спынение войны в Украине, просим Пана Бога всемогутного дать ласку, разумение проблемы для усіх кіруючих державаў. Тебе просим. Молимся и просим Пана Бога всемогутного за всіх несправедливо осуджених, особливо за тих, кого мы осуджаем своими словами, своими учинками, неповагой своей. Просим так само за всіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашего костёла, за тих, кого Пан Бог покликав до себе, вечный супокой, за нас усіх, тих, хто живе, нехай Пан Бог благословить нам у нашей праці, благословить нам в нашей штоденности. Тебе просим. Всемогутный Боже, Ты нам ніколи не адмаўляеш у своей дапамозе. Ученикам мы заўсёды звярталіся до Тебе, як до нашего Айца, праз Христа, Пана нашего. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самым ахвяру, освяти нас праз святые таямницы, в яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполни у нас святую справу откупления, праз Христа, Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однак это и справедливо. Заправди годна это и справедлива, слушна и збавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пане святий, Ойче всемогутний, вечний, Божа, Ти проскров Своего Сина и моць Святого Духа, собрав до себе своих дітей, яких грех отдалив от Тебе. Каб Твой люд, з'єднаний на узор Святої Троїці, став костьолом Христовим, тілом і живою святинею Духа Святого, деля хвали Твоего и безмежной мудрости. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе с радостью, скликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей.
Заправды, Боже, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, ко до сходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у перший день тидня, коли Иисус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего эти дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо Ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця веры. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння у небо в шесті, чекаючи другого прістя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якою Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учини с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими. Найперш с Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры, любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим, папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьб этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто у ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое. Где и мы сподяемся быть к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже Ойче, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего
нас от усього злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою. Чекали исполнение счастливой надеи пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моць, и хвала навеки. Ани Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его с упокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Ой, пагана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Дайте ближнему знак супокою, супокой с тобою. Иди ко мне. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий. Пан добрий для тих, хто на його сподяється, для душі, яка шукає його. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. Огорни мені, каб як ти стався хлібом. Огорни мені, каб як ти стався хлібом. Поблагослови, як хліба дяли, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, як хліба дяли, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні
Помолимся. Всемогутный Боже, учини кого делу в этом сакраменте, натали в голод и прагу наших душаў, и учини у нас подобными до Христа, якого мы приняли, які живей владарец на веки вечные. Амин. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов и пастах злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душа уснують по світі. Амен. На гэтым тыдні трохи зміниться порядок святої мши кожен день. Кожен день вечором о 18 годині буде святий ружанець. Ну, як нікого не буде, то нікого нема, але є святая мша у понеділок, середа і п'ятниця у 9 годин раніці, в авторок, четвер, субота, буде у авторок, четвер буде святая мша одразу після ружанця 18:30, а у суботу буде завжди на протягу года о 19 годині святая мша. Недельная святая. У 18 буде ружанець, то прийде, а після мши буде і о 19 годині мша. Я хочу щиро подякувати усім, хто удзельнічав їздив у Могилів на Ружанцовий конгрес. Дякую всім, хто вчора прийшов молитися. Ми, правда, не об'являли особливо, але тільки в чаті було, хто прийшов помолитися на місце розбуреного старого костьола, де спочивають останки айцов-домініканців, де так само знаходилися останки нашого слуги Божого айця Фабіяна. Ось, дякую за гэтую молитву. Мы стараемся там нешта увекапомніць гэтае месца. Зараз стараемся дабудаваць браму званіцу, якая была збудаваная нами, якая была раней калісьці, таксама стаяла. Удалося другі паверх нам до конца дарабіць. Зараз першы паверх робім гэтай брамы званіцы. Поэтому я дзякую таксама усім за вашу дапамогу, за тыя ахвяраванні, якія складаеце на гэтую патрэбу. Так троху праца ёсць. Вось цяпер трэба нам палажыць плітку тратуарную там пад званіцаю, там много не мало, так метраў 50 трэба палажыць гэтай пліткі. Навокал, каб ужо было добра, каб там не стаяла вода, каб яна так была таким не толькі сімвалам, але месцам, якое прыцягвае. Мы затым постараемся зрабіць хорошую рекламную там і пра стары касцёл, і пра все падзеі, якія там каталіцкія падзеі там адбываліся. Это вельмі важно, дорогие браты и сестры, для нас, для нашей веры христианской, католицкой, и присутность католицкая тут у Стоўбцах. Это вельмі важно. Спадзяюся, што гэтае месца будзе такое, мае будучыню не толькі для Стоўбцаў, але будучыню у больш шырокім сэнсе гэтага слова. Дзякую вам таксама за тое, што стараецеся, каб дзеці хадзілі на катэхезу, але яшчэ прашу вас, пастарайцесь, прыпомню, што будзе аддзельная група для дзяцей на першай камуніі, якія старэйшыя, не будуць разам з дзецьмі маленькімі вучыцца, але будзе старэйшая, мы пастараемся зарганізаваць, ужо троху сабралася тых дзяцей, і будуць прыходзіць, пагэтаму гэта будзе арганізованае. Ёсць магчымасць падаць на выпамінкі. У кіоску заўсёды можна падаваць на выпамінкі. Будзем успамінаць на працягу лістапада месяца нашых памерлых, родных, блізкіх. Я прашу паціхонечку падавайце на выпамінкі, каб потом это не было так. Аурал, мы стараемся их усё записывать, каб потом правильно прочитать это все. У нас есть некалькі часопісаў новага выпуску «Наша вера». Я взял, калі ласка, можно набыць яго часопіс «Дыялог», «Аве Мария». Можно набывать
старайтеся чытаць каталіцкую прэсу, гэта нам дапаможа і не толькі пазнаць, паглыбіць нашу веру, але пазнаць пэўныя гістарычныя часткі нашай веры на нашай зямлі. Гэта для нас вельмі важна. А я яшчэ прашу, калі хто можа, заўтра дзесь к 10 часам мужчын прыйсці трошачкі дапамагчы там Валерыі пры касцёле старым. Там трэба пэўную працу такую делікатную зрабіць, бо час ідзе, як ён будзе адзін там гэта рабіць, гэта будзе вельмі доўга. Дапамагчы яму зрабіць, гэта трэба зрабіць такія плінтусы спецыяльныя, дзе уваход есть над аркамі, і зрабіць іх, каб зрабіць іх з бетону, бо там наверсе мы з іншага матэрыялу рабілі, а гэта з бетону трэба, каб было заліта. І вось дапамагчы зрабіць канструкцыі, гэта каб заліваць хутчэй можна было, бо час, як кажуць, ідзе, і час, ідзем мы бліжэй да халадоў, чым да цяпла. Вось гэта такая просьба. Там на 2 часа нейкі папрацаваць, працы такой, я быў бы вельмі ўдзячны. Вось гэта асноўныя аб'явы. Ёсць у нас чат у Вайберы, касцёл Святого Казіміра ў Стоўбцах, там всякае можна пытанні задаваць адносна парадкаў, нейкіх так адносна таго, што адбываецца ў касцёле. Мы заўсёды будзем стараемся адказваць на гэтыя пытанні. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Просим заступництва Отца Фабіяна для нас. Боже, Ты прославляешь життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служением поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвіщаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки і хвали алтара слугу Твоего Отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину від нападків злого Духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Хвала Отцю і Сину, і Духу Святому, як була справедливість. Мама небеси, мама землі, як пригожа гучить.